Як так сталася, што упершыню за апошнія гады, калі Лукашенко вызваліў 250 палітвязняў, упершыню 235 з іх засталося ў Беларусі. Што гэта за дамова такая? Чаму так атрымалася? Ну, згадайце, мы паўгоду таму пачалі казаць кожны тыдзень, што важна, каб не толькі людзей выпускалі, каб дазвалялі заставацца ў Беларусі, і амерыканцы гэта прагаворвалі, пераконвалі, гандляваліся, і ў выніку атрымалася. І я думаю, што гэта вялікая перамога ўсіх нас, перамога амерыканцаў у першую чаргу, што ім удалося неяк схіліць Менск да гэтага рашэння, таму што яшчэ пару месяцаў таму назад гэта было цяжка сабе ўявіць. А вот зараз мы бачым, што і застацца могуць, і сотнямі могуць людзі выходзіць з турмаў. Таму я гляджу вельмі пазітыўна на гэта, і я лічу, што калі мы настойлівыя, калі мы паслядоўныя, калі мы упартыя ў сваіх патрабаваннях, то мы ўсяго можам дабіцца. А вось менавіта па якім прынцыпе, на ваш погляд, вырашаецца, хто застаецца, каго дасылаюць, каго высылаюць, тых, хто так больш пагрозу нейкую для дзяржавы, для рэжыму лукашэнкаўскага уяўляе? Да, я думаю, што ў першую чаргу высылаюць прынцыпова тых, хто ўяўляе пагрозу, хто для Лукашэнкі там экстрэміст, тэрарыст можа пачаць новую рэвалюцыю, ён жа жыве страхам 20-го года, і таму ад усіх іх ён пазбаўляецца. Ён спрабаваў Статкевіча выцягнуць, усіх палітычных актывістаў, Бабарыку, Калеснікаву, Бяляцка, таму што гэта пагроза. Яны могуць аб'яднаць людзей, згуртаваць людзей вакол сябе. Людзей менш вядомых, альбо тых, якіх проста забіралі за кампанію, а арышты ж былі адвольныя, там бальшыня людзей нават не ўдзельнічала ні ў чым, але ім давалі шалёныя тэрміны проста каб напалохаць грамадства. Вось яны зараз трапілі ў гэты спіс на вызваленне і засталіся ў Беларусі. Але логікі я б тут не шукаў адназначнай. Я думаю, што логіка гэта не пра лукашэнкаўскі рэжым. Важна, што вялікая частка зможа стацца ў Беларусі, але я спадзяюся, што і тыя, хто былі дэпартаваныя, мы даб'емся, мы дойдзем до таго моманту, што яны змогуць вярнуцца ў Беларусь. Гэта павінен быць наступны этап, калі ўсе выйдуць на свабоду. Што тычыцца увогуле будучыні, вось Кол кажа, мы настойваем на тым, каб не было рэпрэсіяў больш. То бок, вызвалілі і ўсё, і рэпрэсіі павінны астанавіцца. Як вы лічыце... Лукашенко з свайго боку, ён кажа, што за рэпрэсіі? У нас няма ніякіх палітзняволеных, у нас такіх артыкулаў увогуле няма ў крымінальным кодексе. Хто тут пераможа? Амерыка ці Лукашенко з яго падмены паняццяў? Лукашенко ніколі не прызнаваў наяўнасць рэпрэсіяў, наяўнасць палітвязняў, што няма палітычных артыкулаў у яго. Але адна рэч, што кажа Лукашенко, іншая рэч, што насамрэч адбываецца. Гэта ж заўжды было. 20 год таму назад, калі былі падобныя перамовы, амерыканцы выцягнулі з турмаў палітвязняў пасля выбараў 6-го года, Лукашенко таксама сказаў, што ніякага ціску мы не дапусцім, санкцыі не прымусяць нас нікога вызваляць. Прайшло 1,5 месяца, усе павыходзілі на свабоду. Это было, калі прыгразілі санкцыямі на Белнафтахім. Таму трэба дзяліць на два тое, што ён кажа. Ясна, што для яго кантакты з амерыканскай адміністрацыяй такая палачка-выручалачка, сітуацыя эканамічная складаная, сітуацыя на вайне таксама незразумелая, і ён хапаецца як за саломінку за гэтыя кантакты, і яму гэтыя кантакты патрэбны нашмат больш, чым уласна амерыканцам патрэбна Лукашенко. Таму наша задача падтрымліваць цікавасць амерыканскай адміністрацыі да Беларусі. Нам разам з вами удалося звярнуць увагу прэзідэнта Трампа, амерыканскай адміністрацыі, зрабіць гэта прыярытэтам, і яны заняліся беларускімі палітвязнямі. Вельмі мала краін у свеце маюць такую увагу амерыканскай адміністрацыі. І гэта якраз той прыклад, дзе амерыканская палітыка і гэты нестандартны падыход Трампа мае пазітыўны эфект. Людзі выходзяць на свабоду, Лукашенко вымушаны рабіць саступкі, таму што раней ён адмаўляў у любых саступках. Ці 5 гадоў былі спробы такога дыялогу, і яны працягваюцца і з боку Еўропы, і з боку іншых дзяржаваў. Ось, але ў выпадку з Трампам это спрацавала менавіта праз саму прыроду Трампа. Джон Кол тэлефануе. Можа быць, не, нічого. Не, польскі нумар. Так, то бок праз прыроду Трампа. А давайте дакладней пра эту прыроду. Ці яна нам на руку, дам сілам Беларусі і палітзняволеным нашым. І, вось, разумееце, пра што я кажу? Трамп — гэта такі чалавек, які, ён вырашае справы, як яго ў галаве там павернецца, так ён і вырашае справы. І ніхто не ведае, як яно будзе далей. Вось давайте на гэтым... І гэта палохае Лукашенко. А нас это не палохае?
Усіх палохае, але гэта стыль самога Трампа, ён стварае шмат такога палітычнага хаосу, але потым дабіваецца сваіх мэтаў. І вось гэтая невядомасць яго наступнага кроку, яна палохае ў тым ліку дыктатараў, таму што Лукашенко, Пуціна выдатна ведаюць, як мець справу там з Мерцам, з Тускам, з Макронам. Яны досыць прадказальныя, яны ведаюць, што Еўропа такая павольная ў нейкіх сваіх рашэннях, але вось што Трамп зробіць наступным крокам, яны не ведаюць. Мадура таксама за дзень да свайго арышту ён думаў, што ён з Трампам пра ўсё дамовіўся. Іранцы думалі, што яны загаварылі зубы Трампу, а потым пачалося бамбаванне і ХМНІ пайшоў у той свет. І я думаю, што вось гэтая непрадказальнасць, яна якраз нам на руку, таму што мэтай амерыканцаў Беларусі ёсць вызваленне людзей. Тое памятаеце, былі спекуляцыі ў мінулым годзе, што яны там Лукашенко перагаворшчык з Пуціным, што там хочуць аднавіць гандлёвыя сувязі, што там вялікі там маштаб тэмаў, што палітвязні гэта старонняя мэта. Памятаеце, я расказваю шмат разоў, што мэта палітвязні, мэта гуманітарны трэк. Яны робяць гэта для нас. І зараз гэта стала відавочным, што мэта менавіта гуманітарная. Гэта дае магчымасць Трампу дасягнуць вялікага гуманітарнага поспеху невялікімі сіламі, практычна нічога не даючы Лукашенку взамен. І наша задача гэта карыстацца. Ну, прабачце, ну як это нічога не даючы Лукашенку ўзамен? Здымаюць санкцыі з Белінвестбанку, з банку развіцця, з Міністэрства фінансаў, і са спісу санкцыённых выключана беларуская калійка. Беларусь яшчэ з таго. Беларусь калій, ну то бок гэта немало. Ці вы лічыце, што ўсё ж такі 250 душ? Прабачце, я яшчэ раз кажу, што не я гэты кошт усталяваў. 250 душ гэта значна даражэй, чым усё тое, што я пералічыў. Давайте паглядзім з амерыканскай перспектывы. Так, не даючы ўзамен, это значыць, яны за гэта не плоцяць самі. То бок, калі б яны нам прывезлі скрынку з залатымі зліткамі Лукашенку, гэта б каштавала. А тое, што яны мяняюць сваю палітыку, заточваюць, яны лічаць, што гэта ім нічога не каштуе амерыканцам. Яны проста мяняюць сваю палітыку, паслабляюць ціск на рэжым. І дзякуючы таму, што за 5 гадоў удалося ўвесці вялікі пакет санкцыяў, нам удаецца зараз выцягваць людзей. Толькі таму, што ёсць гэтыя 200 плюс пазіцый санкцыйных, толькі дзякуючы гэтаму людзі выходзяць на свабоду. Таму вся гэта гісторыя, што санкцыі не патрэбныя, санкцыі шкодзяць, калі б не было санкцыяў, не было б людзей на свабодзе. Цяпер это адназначна. Цяпер глядзім з іншай перспектывы. Кошт. Сапраўды Лукашенко атрымлівае паслабленне, і сапраўды гэтыя паслабленні могуць яму дапамагчы. Паслабленні, якія былі зроблены да гэтай пары, Беларусь калій, без транзіту гэта не шмат насамрэч яму дало. Спачатку была General License, потым выключылі з аднаго СДН спіску, потым цалкам выключылі учора. Да, Беларусь калій атрымлівае доступ на амерыканскія рынкі, але без транзіту прыбытку гэта шмат не дае, і не сказаць, што гэта ратуе, асабліва цяпер, калі, напрыклад, транзіт праз Іран прыкрыўся, ну, праз вайну ў Іране. Калі казаць пра Белінвестбанк, пра Мінфін, учорашні нацыянальны пакет, тут трэба разабрацца. Таму што у ЗША працуе некалькі санкцыйных рэжымаў. Ёсць санкцыі, якія былі ўведзеныя канкрэтна на Беларусь, былі ўведзеныя на Расею. І па сутнасці тыя санкцыі, якія былі ўведзеныя за падтрымку Расеі, яны дагэтуль працуюць. Прадпрыемствы ўсё роўна не маюць права удзельнічаць у сделках, якія дапамагаюць Расеі. І тут пытанне імплементацыі. Ці зараз тое, што Белінвестбанк пачне, напрыклад, заключаць кантракты з расійскай ваенкай альбо быць пасярэднікам для закупак расійскай тэхнікі, ці амерыканцы будуць сачыць і прыкрываць гэтыя сделкі. У выпадку з самалётамі, напрыклад, яны кантралююць. Для чаго, напрыклад, Белавія закупляе там ці абнаўляе тэхніку, ці рамантуе самалёты, і ўсё роўна Белавія, напрыклад, абмежаваная. Кожная сделка зараз рэгулюецца, працягвае рэгулявацца. Таму мы зараз спрабуем вывучыць, як гэта будзе працаваць, якія будуць наступствы. Белінвестбанк — это ваенная санкцыя. Яны былі ўведзеныя 24 лютага, калі не памыляюся, 22 года, менавіта за вайну, не за правы чалавека. І таму зараз залежыць менавіта імплементацыя гэтых санкцыяў. А калі гэта сапраўды адкрые там новую лазейку для Расеі для закуплі тэхнікі, то я думаю, што трэба будзе абазначаць гэта, звяртаць увагу амерыканцаў, каб гэтага не дапускаць. Таму што гэта будзе сапраўды не вельмі маральна, што змягчаюць санкцыі, якія дапамагаюць Расеі забіваць украінцаў. Вось. Ну і важна таксама, каб еўрапейскі санкцыйны фронт трымаўся. Таму што ўсё-такі ў выпадку з Беларусю еўрапейскія санкцыі нашмат важнейшыя. І яны важнейшыя ў тым ліку па спыненні вайны.
Па словах Коула, амерыканскі бок таксама даў зразумець беларускаму рэжыму Лукашэнкі, што новыя палітычныя арышты непрымальныя. Як вы лічыце, гэта наогул магчыма? Ну гэта тое, за што мы павінны змагацца. Мы ж з вами, памятаеце, гаварылі год таму назад. Першае, пачаць гэты працэс, выцягнулі спачатку замежнікаў, потым пачалі выцягваць беларусаў, потым змагаліся за права беларусаў заставацца ў Беларусі, і мы бачым, што учора гэта адбылося. І наступна павінна быць мэта — гэта спыненне рэпрэсіяў. Каб мы бачылі на працягу 2, 3, 6 месяцаў, што няма новых арыштаў, спыненыя суды, спыненая вытворчасць, тады мы можам казаць, што рэпрэсіі спыняюцца. У цэлым спыненне рэпрэсіяў — гэта не толькі пра арышты, гэта адмена экстрэмісцкіх артыкулаў, забарону на палітычныя партыі, грамадскую дзейнасць, пашпартны дэкрэт. Гэта таксама спыненне рэпрэсіяў, але хаця бы спыненне новых арыштаў, пераследу і спыненне судоў, а ў ідэале амністыя — гэта павінна быць мэта. Калі б амерыканская адміністрацыя дабілася поўнай амністыі, як это было ў Венесуэле зроблена, амністыя за 20 гадоў, а плюс яшчэ і кампенсацыя ахвярам. Вось гэта быў бы сапраўды вялікая перамога. Цяпер гэта гучыць нерэальна, але вы паглядзіце, як амерыканцы да гэтага паслядоўна ідуць. А што наконт пашпартоў? Наколькі нам вядома, у Статкевіча няма пашпарта, і ці вядома вам, колькі чалавек былі вызвалены без дакументаў, вось як Статкевіч, і навошта гэта робіцца ўвогуле? Ну, калі не памыляюся, што ці ўсе, ці амаль усе, якія былі вывезены ў Літву без дакументаў, без пашпартоў, таму іх доўга афармлялі на мяжы, дзякуй вялікай літоўскай іміграцыі, МУС і МЗС, якія робяць фантастычную работу. Беларусы это не бачаць, але гэта вельмі шмат бюракратыі. Такія сітуацыі беспрэцэдэнтныя, яны прымушаюць всю сістэму проста мяняць падыходы, каб дапамагчы нашым людзям. І учора яны атрымалі часовыя дакументы, зараз павінны падацца на гуманітарныя дакументы, пашпарты замежніка, як гэта ў Літве звычайна бывае. Але бачыце, рэжым працягвае гэта рабіць, хутчэй, каб шкодзіць, каб ускладніць жыццё. Нават вызваляючы людзей, проста каб не спрачаць жыццё, і таксама, каб не даць ім вярнуцца ў Беларусь. Я думаю, што вось гэты прывід Статкевіча, ён маячыць, баяцца, што зараз Стэфановіч, Лойка паедуць назад, а без пашпартоў іх проста не пусцяць па фармальнай прычыне. І я думаю, гэта каб першую чаргу это такі страх Лукашэнкі перад вяртаннем беларусаў у Беларусь. Ось ён не хоча, каб мы вярталіся, ён не хоча. А мы павінны сказаць, што это непазбежна. Хочаш ты ці не, мы ўсё роўно ўсе вернемся. Непазбежна, як і паездка Лукашэнкі ў Вашынгтон да Дональда Трампа. Ну так падаецца. Коул сказаў, што яны абмеркавалі гэтую магчымую паездку і сустрэчу, так, і будуць працаваць над тым, як каб гэта арганізаваць. А каму это патрэбна, эта сустрэча ўвогуле? Навошта ўвогуле яна ўсплыла, вось эта тэма сустрэчы Лукашэнка і Трампа? Каму это трэба? Ну, конечно, Лукашэнку трэба. Яму трэба прызнання. Чалавек на пенсіі. Чалавеку не хапае ўвагі, чалавека ніхто не любіць. Самі пастаўце сябе на яго месца. Вось, і тут з'яўляюцца важныя людзі, прыязджаюць, спецпасланнікі, дораць падарункі, хваляць. А тут яшчэ прапаноўваюць візіт у Белы дом. Это ж пасля гэтага можна паміраць. Ужо ўсяго дасягнуў. Слухайце, дык яго ж запрашалі ўжо на першае пасяджэнне этой Рады бяспекі, ці як? Не паехаў, таму што не баіцца. Ўжо ж быў шанец, што ты, стары? Я думаю, што тады гэта было не падрыхтавана і не той момант, не тое месца. Але я разумею, што такі варыянт разглядаецца. Гэта таксама, напэўна, разглядаецца як плата за людзей, бачым, плата за вызваленне людзей. Але, канешне, на наш погляд, гэта можа адбыцца толькі пры умове, калі спыняцца рэпрэсіі, калі будуць вызваленыя ўсе людзі, тады гэта мае сэнс. Бо калі не, то это будзе сапраўды выглядаць як такая нармалізацыя тэрору. Але я прашу разглядаць это амерыканскія намаганні як гуманітарны трэк. Тыя, хто займаюцца перамовамі з Лукашэнкам, у іх няма наіўнасці, ўсё разумеюць. І Джон Коул, і Крыс Сміт навучаныя дыпламаты. Яны ведаюць, як рабіць, што рабіць, каб іх не падманулі. Я ўпэўнены, што гэта ўсё у іх прадумана, якім чынам. Мэту яны абазначылі яе публічна, што ўсе павінны быць вызваленыя. І я думаю, што зараз у Лукашэнкі проста
не застаецца выбару, тому што калі Лукашенко зараз раптам саскоквае, адмаўляецца вызваляць людзей, то ён можа наклікаць гнеў Трампа. А гнеў Трампа ён вельмі непрадказальны. Еўропа. Вось вы самі сказалі, што ўсё это зняцце санкцыяў з калійкі і так далее без транзіту яно амаль не мае сэнсу. Але Коул кажа, мы тут таксама і дзеля таго, каб памірыць рэжым Лукашэнкі і Літву, напрыклад, так, каб мінімізаваць усе гэтыя недарэчнасці, якія ўзніклі ў працэсе ўзаемаадносін двух краін. Ну, так ці могуць яны нейтралізаваць гэтыя супярэчнасці да таго, каб і транзіт адкрыўся, напрыклад, Клайпецкі порт і так далее. Ну, увогуле, каб Еўропа крышачку стала мякш у адносінах да Лукашенка. Ці вы не назіраеце такой тэндэнцыі і гэта ўвогуле немагчыма, як вам падаецца? Ну, я б не сказаў, што недарэчнасці ў адносінах дзвюх краін, я б сказаў, што свядомыя пяцігадовыя правакацыі і атакі на Літву і Польшчу, яны менавіта прымушаюць Літву рэагаваць жорстка. Таму што міграцыйныя атакі, захоп Ryanair самалёта, паветраныя шары, пастаянныя правакацыі інфармацыйнай прасторы, умяшанне лукашэнкаўскіх служб, яны што набіралі літоўскамоўных людзей, таксама каб ствараць, маніпуляваць грамадскай думкай у Літве. Літва гэта ўсё бачыць, адчувае. Для Літвы Беларусь экзістэнцыйная, Беларусь лукашэнкаўская экзістэнцыйная бяспекавая пагроза зараз у першую чаргу, і таму яны рэагуюць. Як тут прымірыць? Прымірыць трэба не Літву, а трэба прымусіць Лукашэнку спыніць сваю палітыку, але ён не спыняе. Гэтыя спробы раздамаўляцца з Лукашэнкам яны прыводзяць толькі да большай эскалацыі. Спадзяваліся, Польшча колькі рабіла спробаў і для вызвалення Пачобута, і для нейкай дээскалацыі, Лукашенко ўсё больш пасылае мігрантаў, а Пачобута дэманстратыўна не аддае. Тое самае з захопленымі фурамі. Літва, здаецца, пачала з дыпламатычных намаганняў, а Лукашенко фіг вам, а не фуры, і толькі інтэнсіфікуе гэтыя правакацыі. Праблема не з боку Літвы і Польшчы, праблема з боку Менску, які помсціць суседзям, які хоча прынізіць Літву і Польшчу, хоча капітуляцыі, хоча, каб прыехаў, ну я ўжо утрырую, так, прыехаў там міністр Будрысці, міністр Сікорскі, пакланіўся, пацалаваў ногі Лукашэнку. Гэта ніколі не адбудзецца. Але вот это тое, чаго дабіваецца Лукашенко. Калі Лукашэнку загнаць у кут, прымусіць санкцыямі, ціскам, ізаляцыяй, то ён зменіць сваю палітыку. І тое, што вось першы крок вот это вызваленне людзей, гэта не ад добрага жыцця ў Лукашэнкі. Это ад таго, што ў яго такая безвыходная сітуацыя, калі яму трэба хапацца за тое, што ёсць. І ён вот хапаецца за кантакты з амерыканцамі. І зараз, калі амерыканцы выставяць новыя патрабаванні, я думаю, што яны могуць і дабіцца не толькі вызвалення людзей, але і, напрыклад, спыніць гэтыя паветраныя шары на Віленскі аэрапорт. Я хочу яшчэ на хвілінку вярнуцца да палітвязняў. Ведаеце, пакуль вельмі перажывальна за тых 235 палітвязняў і палітвязанак, экс-палітвязняў, якія засталіся ў Беларусі. Ці плануе неяк офіс Святланы Ціханаўскай дапамагаць ім унутры краіны? Ці гэта будзе для іх небяспечна, для людзей у першую чаргу? І наогул, ці зразумела вам, якія пагрозы нясе ў сябе гэтае рашэнне, не ведаю, улады беларускай ці саміх людзей застацца дома? Гэта рызыка вярнуцца ў турму, можа гэта рызыкі не знайсці працу, можа нейкія рызыкі ізаляцыі? Што ўвогуле на гэты конт офіс Святланы Ціханаўскай думае? Па першым пытанні, ёсць сістэма, ёсць інструменты дапамогі людзям унутры краіны, яны вельмі абмежаваныя, яны вельмі сенсітыўныя, таму пра іх публічна не гаворыцца, але і кабінет, і офіс, і ініцыятывы будуць рабіць усё, каб дапамагчы тым сем'ям, якія застаюцца ў Беларусі, але трэба рабіць дыскрэтна. Самае важнае, каб сем'і і вызваленыя камунікавалі з праваабаронцамі, асабліва цяпер, калі пачынаюць выпускаць, а тых, хто знаходзіцца ў турмах і не прызнаны палітвязням, каб яны паведамлялі пра сваіх родных. Это таксама вельмі важна, тому што палітвязняў мы то ведаем, што там 900 000 застаецца за кратамі, але рэальная колькасць нашмат большая. Вось, і мы праводзілі пра гэта адмысловую нараду, кансультацыі, як дапамагчы тым, хто вызвалены. Я думаю, што дапамога будзе аказаная. Наконт, з чым сутыкаюцца, канешне, выходзячы з турмы, яны выходзяць у большую турму, ўсё роўна застаецца нагляд, ўсё роўна вельмі часта не здымаюць судзімасці,
прыходзіць міліцыя правяраць, ці чалавек знаходзіцца дома, ці сябе добра вядзе. Любая правіна вельмі часта вядзе да новага арышту. Мы памятаем там кейс з тым самым Марозавым, калі вызвалілі і праз месяц зноў пасадзілі чалавека. Таму вось гэтае знаходжанне ў Беларусі ніяк не гарантуе нават пасля памілавання ад вызвалення. Плюс ёсць праблемы з гэтым памілаваннем, што часта указы гэтыя памілаванні не публікуюцца з імёнамі і немагчыма што прад'явіць. Таму нават дэпартаваныя з мінулых груп, яны дэ-юрэ збеглі з турмы вельмі часта, альбо зніклі. І гэта таксама трэба праясніць гэты легальны статус тых, хто вызвалены, каб ім на рукі давалі ўсе неабходныя дакументы аб вызваленні і памілаванні так званым. У іх, безумоўна, яны застаюцца ў спісе нелаяльных, іх дзеці, сем'і абмежаваныя ў магчымасцях, не могуць там у школьныя гурткі запісацца. Мільён абмежаванняў. Тут праваабаронцы лепш скажуць. Жыць у Беларусі цяпер это жыць як у таталітарызме, да, савецкага разліву. Але ўсё роўна ты жывеш як бы ў сваёй краіне. Многія людзі, яны хацелі бы, нягледзячы на гэты тэрор, ўсё роўна заставацца ў Беларусі, яны павінны мець такое права. Але яны павінны мець права выехаць. Ось, калі, напрыклад, нават сярод тых вызваленых цяпер, мы павінны таксама мець інструменты, каб калі гэтыя людзі захочуць выехаць у бяспечную краіну, каб яны маглі гэта зрабіць. Кейс Марыны Адамович, якую не арыштавалі, а запрасілі на размову. Затрымалі, ўсё ж такі затрымалі. Затрыманне, натуральна, на 4 гадзіны. Гэта, такі намёк спадару Статкевічу, мол, нешта ты разышоўся там у тэлеграме ў сваім. Вызвалілі цябе, сеў, сядзі, дзед. Чаго ты лезеш у палітыку? Што это ўвогуле было такое? Намёк, не намёк? Это помста Статкевічу, застрашэнне. Статкевіч асабісты вораг Лукашэнкі. А Марына проста вось прыклад такога лідарства, мужнасці, сілы. Прабачце, а яны ж помсціць яны ўмеюць. На 4 гадзіны ці та помста. Помсціць это, вас вызвалі і 10 гадоў. Оп, паехаў. Ці знік чалавеку. Ці знік чалавеку. Это помста. І лукашысты это ўмеюць. Чаму так мякка? Я б не сказаў, што мякка. Разумееце, чалавек перажыў інсульт, жонка, якая змагалася, пабачыла мужа, і тут затрымліваюць яе пагроза, каб стварыць такое адчуванне, што зараз і жонку згубіш на 10 гадоў. Давайте тут тлумачыць логіку рэпрэсіяў заўжды так складана. Гэта ж вельмі часта робіцца такое ad-hoc, яна робіцца імпульсіўна гэтымі службамі. Ім не падабаецца Статкевічу Марына, проста не падабаюцца. Яны не могуць ім зараз прышыць нейкую справу, не гатовыя на 10 гадоў раскруціць, але могуць патрываць, могуць усталяваць нагляд над пад'ездам, каб адчувалі, што сочаць, што здымаюць кожны раз. Інструментаў, каб ціснуць, у іх хапае. Але што не толькі пра Марыну і Мікалая. Яны так робяць з дзесяткамі, сотнямі, тысячамі беларускіх сем'яў. Часам змушаюць выехаць. І я думаю, што яны хацелі бы, каб Статкевіч і Марына з'ехалі з Беларусі. І стварыць ім такія ўмовы невыносныя, каб яны ў Беларусі не маглі далей заставацца. Нягледзячы на прынцыповую пазіцыю Статкевіча. Ведаеце, такое яшчэ пытанне, а што, вось на ваш погляд, з вашым досведам, што будзе з рэжымам Лукашэнкі, калі трэба будзе паслухацца Трампа і не арыштоўваць палітычных, не арыштоўваць сваякоў палітычных, палітвязняў, калі патрэбна будзе адпусціць усіх палітвязняў? Дазволіць медыя вярнуцца ў краіну. Першы крок, што адбудзецца з рэжымам Лукашэнкі і асабліва з гэтымі сілавымі ведомствамі, з гэтымі, як яны будуць рэагаваць на гэта ўсё? Я думаю, што насамрэч ёсць запыт на дээскалацыю, ёсць запыт на ўнутраны грамадскі дыялог у беларускага грамадства, у беларускай номенклатуры, у чыноўнікаў бізнеса, ва ўсіх, акрамя Лукашэнкі, магчыма. Таму што Лукашенко разумее, што любая змена статусу кво для яго пагроза. Але гэты запыт нарастае і нарастае ціск на Лукашенку. Вы ж бачылі апытанне апошняе. Все беларусы хочуць паляпшэння адносін з Еўропай. Все беларусы хочуць, многія беларусы, бальшыня хоча, каб людзей вызвалілі там з 20-го года асуджаныя. Ёсць на гэта запыт. Лукашенко разумее, што ён цяперашняй сітуацыі яму няма куды рухацца, яна такая тупіковая. ВВП, які там рос апошнія там гады за кошт военных контрактаў, ён ужо не расце
прадпрыемствы працуюць на склад, і ў яго такая дылема. Альбо вось дээскалаваць, сапраўды павызваляць людзей, зменшыць рэпрэсіі, але гэта створыць рызыкі паўтарання 20-го году. Альбо працягваць вось гэты канвеер рэпрэсіяў, які яшчэ больш і больш заганяе яго ў тупік. І ён зараз на такой развілцы. І вельмі добра, што ёсць амерыканцы, якія яму кажуць: Александр, насамрэч, вось эта дээскалацыя, вызваленне людзей — гэта правільны крок ты робіш. Это правильно, рухайся далей. Але ж ёсць вялікі, Франк, ёсць вялікі гэты і магутны блок сілавых гэтых ведомств, што яны будуць сядзець, склаўшы лапкі, вось так чакаць, калі іх без грошай заставяць. Ну, яны зараз, канешне, у самай прэферэнцыйнай сітуацыі, таму што дадзена карт-бланш на рэпрэсіі, ніколі там губопікі, спецгрупы КГБ і іншыя не мелі столькі магчымасцяў правовую ўладу ў Беларусі, як это цяпер. І, канешне, яны могуць быць супраць. Але ў сілавым блоку, які гіганцкі ў Беларусі, ёсць вельмі розныя людзі. Напрыклад, ёсць там у Міністэрстве ўнутраных справаў ёсць вельмі шмат там участковых людзей, якія рэальна хочуць змагацца з злачынствамі, і якім уся гэтае змаганне з апанентамі Лукашэнкі і ратаванне дзеда, вся гэта гісторыя не падабаецца. Вось, я думаю, што нам трэба якраз стымуляваць тых адэкватных людзей, якія ў номенклатуры, ў сілавым блоку, якія хочуць перамен, якіх таксама дастаў стары дзед, стымуляваць да дээскаляцыі. Вось, ну, таму што мы ўсе хочам таксама дээскаляцыі, так? Але мы разумеем, што ёсць перагародка ў выглядзе Лукашэнкі, Церцеля, там пару вось гэтых ястрыбаў радыкальных прарасейскіх, якія гэта не хочуць, таму што баяцца сваю ўладу. Але нам трэба ствараць крытычную масу і ціск знутры краіны і звонку, каб змушаць да гэтага. Таму што альбо працягнецца вот это накручванне, раскручванне гаек, і тады сарве разьбу, і ўся лукашэнкаўская мадэль пад уплывам нейкіх фактараў, ці эканамічнага крызісу, ці вайны ва ўкраіне, яна разваліцца, альбо гэта пойдзе паступова, вось у выглядзе, вот, не ведаю, польскага круглага стола. Вот такая паступовая дээскалацыя праз дыялог з грамадствам. Это два сцэнары для іх. Вось, альбо такая радыкальная змена, калі яны могуць згубіць усё, альбо паступовая. І таму вось мы ў кабінеце пачалі прасоўваць ідэю круглага стола. Мы разумеем, што она нереалістычная сёння. Ну, ніхто не сядзе сёння там, як у Польшчы з Ярузельскім за круглы стол. Але можа стацца такая сітуацыя, калі будзе выхад альбо радыкальная, проста рэвалюцыйная пералом сістэмы, альбо вот это круглы стол, калі просто можна дамовіцца на паэтапную дэмакратызацыю Беларусі. І хутчэй за ўсё гэта ўжо будзе адбывацца, конечно, без Лукашэнкі. Ну, давайте напрыканцы вось наша апытанка. Зараз я падсумую. Ага, 45% лічыць, што... Ну, Коул кажа, што да канца этого года ён спадзяецца, атрымаецца вызваліць усіх палізняволеных. Ці атрымаецца, як вы лічыце? Мы запыталі нашых гледачоў, 45% лічыць, што скорей не, хутчэй не, чым да. Яшчэ 18% адназначна не. Ну, але 30% лічыць, што хутчэй так. Вы які варыянт выбралі, гаспадар Франак? Ці атрымаецца да канца года вызваліць усіх палізняволеных з Беларусі? Я спадзяюся, што ўсё атрымаецца, калі мы будзем паслядоўныя, цярплівыя, падтрымліваць цікавасць амерыканскай адміністрацыі, прыцягваць увагу да палітвязняў. Амерыканцаў дастаткова сілаў гэта зрабіць. Не варта на гэтым этапе ўцягваць еўрапейскі звяз, таму што гэта толькі можа пашкодзіць працэсу. Лукашенко адчуе, што ён можа прадаць даражэй яшчэ еўрапейцам палітвязняў. У амерыканцаў дастаткова інструменту, каб гэта зрабіць, а мы будзем свайго боку рабіць, каб гэта атрымалася. І я веру, што гэта магчыма. Я ведаю і Коула, і Сміта, і ўсіх, хто ўдзельнічае, і яны маюць і талент, і здольнасць, і волю давесці эту справу до канца, тым больш это было аб'яўлена публічна. Ну, в процентах колькі? У процентах что все выйдут? Давайте, Фридман сказал 70. Это ж не лотерея там ці... Ну як не лотерея? Лукашенко ператварыў эту лотерею давно ўжо. Не лотерею, а такі букмекерство такое цікава. Ну вось люди, души, давайте погандлюем. Я не буду даваць ставки. Это як давайте колькі процентаў, што Лукашенко лясніца. Вот. Альбо лясніца, альбо нет. На лёдзе. Пытанне залежыць ад працы, так? Бо тут складваецца ад геапалітычнай сітуацыі, залежыць ад унутраамерыканскай сітуацыі. Ці ўдасца нам увагу Трампа
падтрымліваць да Беларусі так доўга, ці удасся в прынцыпе беларускі тэму, ці адзінства дэмакратычных сіл. Таму што, напрыклад, калі зараз напрыклад дэмакратычныя сілы там нейкі раскол Лукашенко удасся унесці, ось тады і увесь гэты трек можа паваліцца з вызваленнем людзей, таму што пакуль ёсць вот гэтая структураваная альтэрнатыва Лукашенко, якая працуе з замежнымі ўрадамі, замежныя ўрады прыцягваюць увагу да палітвязняў. Тут вельмі шмат фактараў. Нам трэба ўтрымаць адзінства, ўтрымаць Беларусь на павестцы, ўтрымаць увагу Трампа і дапамагчы амерыканцам зрабіць усё, каб яны шляхам перамоваў гэтых людзей павыцягвалі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Франак, за вашу працу, за ваш час. Ну, будзем чакаць у этары наступным разам.